Ператрусы, затрыманні, абвінавачванні, заблакаваны самы буйны інтэрнэт-рэсурс Беларусі Тутбай. Ужо не дзейнічаюць ні заклікі, ні просьбы, ні пагрозы. Незалежныя медыі і перадача інфармацыі спыняюцца крок па кроку. Сёння мы ўсе Тутбай. І ўсе мы разумеем, што на іх месцы можа быць кожны. Вітаю спадарства, Сергей Падсасонны, адмысловы эфір студыі Белсат. А пачынаем са звароту Святланы Ціхановскай. Сегодня мы все свидетели умышленного убийства медиа и независимого портала Тутбай. Он 20 лет исправно сообщал белорусам честные новости и был образцом независимой прессы. Многие опасались, что так и произойдет. Но это совсем другое чувство, когда смотришь на последовательное уничтожение свободы собственными глазами. Сборище людей, которые удерживают власть в Беларуси, это и есть настоящий оккупационный режим. Они убивают СМИ, убивают партии и сообщества, убивают нас на улицах и в тюрьмах. Я и моя команда уже находимся на связи с главой Еврокомиссии Урсулой фон дер Ляйен. Мы требуем безотлагательной реакции Евросоюза, срочного запуска программы поддержки независимых СМИ, защиты журналистов и помощи для продолжения работы, вопреки репрессиям. Мы настаиваем, что нужно ввести санкции в отношении всех ответственных за репрессии в адрес редакций, журналистов и блогеров. Самы вялікі інтэрнэт-партал Беларусі Тутбай. Таксама гэта паштовы сервіс і пашукавік. Пачынаецца ягоная гісторыя з 2000 года, то бок больш за 20 гадоў спадарства таму. Рэсурс вядомы кожнаму. Каля вытокаў стаяў Юрый Зісер. У 2018 годзе партал абышоў Яндекс, Mail.ru, YouTube па памеры беларускай аўдыторыі, а ў 2019 годзе Міністэрства інфармацыі зарэгістравала партал у якасці сеткавага выдання. Гэта амаль 3 мільёны карыстальнікаў штодня, што дае каля 60% ахопу па краіне. Вельмі небяспечны рэсурс для тых, хто спрабуе ўтрымліваць уладу. Пераслед парталу адбываецца не ўпершыню. У 2018 годзе адбылася сумна вядомая справа, так званая справа Белта. Затрымалі тады 16 журналістаў, абвінавачвалі ў нелегальным карыстанні платнай падпіскай дзяржаўнага інфармацыйнага агенцтва. Адбыўся суд над галоўнай рэдактаркай парталу Марынай Золатавай, якую аштрафавалі тады на 300 базавых велічынь. Сёння, спадарства, новы віток пераследу, ператрусы і канфіскацыя тэхнікі пачалася з самай раніцы. Ужо ў 10:15 ператрус і канфіскацыя ў Гомлі. Гэта пра тое, што было вядома з гомельскага офісу, а таксама пазней і ў іншых рэгіёнах. Каля 10:20 раніцы гэтак званыя сілавікі выламілі дзверы ў тамбуры да кватэры галоўнай рэдактаркі Марыны Золатавай. Пачаўся ператрус. Мінінфарм прыпыніў доступ да парталу дзесьці а 11:50 раніцы. Пазней стала вядома пра затрыманне былой супрацоўніцы Тутбай Дар'і Данілавай. Знікла сувязь і з яе мужам. Перастала выходзіць на сувязь каля 12 гадзіны ўдава Юрыя Зісера Юлія Чарняўская. Пазней мы даведаліся пра тое, што здарыўся сардэчны прыступ, яна знаходзіцца ў шпіталі пад аховай. А палове на 13-ю вядома пра затрыманне Дар'і Данілавай і Аляксандра Чарнухі. Мінінфарм спаслаўся на пастанову пракуратуры. Гаворка пра нібыта шматлікія парушэнні закона аб СМІ. Згадваецца забароненая інфармацыя, незарэгістраваны фонд Байсол. Ператрусы адбыліся ў офісе, а таксама ў супрацоўнікаў парталу. Зрэшты, на дадзены момант ператрус, магчыма, усё яшчэ працягваецца. Такая была апошняя інфармацыя перад выданнем. Журналістку Алену Толкачову забралі на допыт у ДФР. Вядома, што Марына Золатава знаходзіцца на Крэсціна. Таксама яе вывозілі з дому праз чорны ход з кватэры. Вось так выглядала хроніка гэтага дня. Спадарства, кропку мы ў гэтым яшчэ не ставім, а ў студыі з'явілася галоўная рэдактарка Харты 97 Наталья Радзіна. Прывітанне, Наталья. Добрый день.
Наталья, мы сёння з аднаго боку усе нібыта здзіўляемся таму, што адбываецца, але з іншага боку ужо былі і забойствы журналістаў. Гэта Зміцер Завадскі, гэта Павел Шарамет, былі пераследы, Бебенін таксама. Таксама Хартыя 97 ужо шмат гадоў працуе ў падобным рэжыме. Ці цябе гэта сёння таксама здзіўляе тое, што адбываецца? Нет, меня это не удивляет. Свобода слова в Беларуси уничтожается все время. В общем-то, практически она уже уничтожена сегодня. Хартия 97 преследуется последние 10 лет самым активным образом. Да, у нас был убит основатель Олег Бебенин. Журналисты сайта Хартии были арестованы, многие брошены в тюрьмы, возбуждались массово уголовные дела. Сейчас мы вынуждены работать из-за рубежа. В 2018 году Хартию заблокировали. И я тогда предупреждала всех коллег, включая и основателя Тутбая Юрия Зисера, что если не будет всеобщей солидарности, то и не будет острой реакции, жесткой реакции со стороны европейских структур, то в Беларуси свобода слова будет уничтожена окончательно. То, что мы сегодня видим, меня совершенно не удивляет. Чего мы ожидаем от фашистского режима, чего мы ожидаем от бандитов, которые захватили власть. Совершенно понятно, что они сегодня уничтожают все последнее, все живое, что осталось. И не может быть сегодня никаких договоренностей с этим режимом, не может быть никаких мирных соглашений о неком мирном сосуществовании, не может быть позиций и нашим, и вашим. То есть совершенно понятно, что сегодня режим требует от медиа, чтобы они обслуживали его, либо они будут уничтожены. То есть позиция Тутбая, который всегда занимал именно такое положение над схваткой, она больше неприемлема для этого режима. То есть, потому что в этой ситуации нужно понимать, что мы имеем дело с хунтой, которая сегодня будет уничтожать всех. Да? Я хочу напомнить, что в тюрьмах в Беларуси сегодня находятся тысячи политических заключенных. Власть нелегитимна, власть нигде не признана. Она сегодня удерживает, в общем-то, ситуацию только исключительно вооруженным путем. И чего мы хотим от этой власти? Понимаете, сегодня я хочу призвать всех лидеров оппозиции. Вот здесь выступала Светлана Тихановская. Если она хочет быть лидером нации, она обязана сегодня не просто уведомлять Еврокомиссию и другие европейские структуры о ситуации с Тутбаем, она должна требовать немедленных экономических санкций против этого режима. Потому что санкции потребует Светлана Тихановская, власне, Злученные Штаты уже увели эти санкции. К сожалению, она делает это не последовательно, то есть один раз она говорит за экономические санкции, после этого 10 раз исключительно персональных санкциях. Я хочу сказать, что на этот режим влияют только экономические санкции. Але ці гэты рэжым не так раззлаваны, таму што менавіта вводзяцца гэтыя санкцыі і ўсе гэтыя дзеянні, гэта злосць у агоні. Вы путаете причину и следствие. На самом деле именно экономические санкции, если они будут введены в полной мере, а пока их нет, только США пригрозили, что они их ведут, но они еще не вступили в силу. Если эти санкции будут синхронизированы с Евросоюзом, если они будут введены в отношении большего количества предприятий, включая Беларусь Калий, тогда это действительно ударит по режиму, и это остановит диктатуру. Поверьте мне, режим рухнет в течение нескольких недель, если это произойдет. И я знаю рабочих белорусских предприятий, очень многих, которые мне говорят, мы хотим, чтобы были эти санкции. Потому что мы все равно живем сегодня в жутких условиях. Мы боимся выходить на улицу. З іншага боку, гэтыя працоўныя таксама могуць проста не хадзіць на працу, і тады таксама рэжым абваліцца за 2 тыдні. Да нашай размовы далучаецца Андрэй Бастунец, старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў. Вітаем, спадар Андрэй. Спадар Андрэй, Беларуская асацыяцыя журналістаў сёння гэта структура, якая можа неяк абараніць журналістаў, ці гэта структура, якая сама сёння патрабуе абароны? Я лічу не вельмі добрую пастаноўку пытання на мы структура, якая мусіць абараняць журналістаў, і мы гэта робім. Наколькі нашы дзеянні могуць быць паспяховымі, гэта залежыць, на жаль, не толькі ад нас, не толькі ад тых юрыстаў, з якімі мы супрацоўнічаем, не толькі
от наших контактов. Сегодня хтось называе ситуацию в краіне правовым дефолтом, хтосьці называе яе, спадабалася вызначэнне, якая одна калега за межы, дарэчы, за межы журналістскай арганізацыі выдала, это тэрыторыя свабоднага палявання на нас. І у гэтым аб'ектам гэта палявання з'яўляюцца і журналісты, і беларуская асацыяцыя журналістаў, але мы спрабуем рабіць усё, што мы можам зрабіць, і спрабуем зрабіць гэта ўнутры краіны. І, дарэчы, я вельмі Наталю паважаю і добра яе ведаю, але я упэўнены, што свабоднае слово ў краіне не забіта, і свабода слова магчыма толькі тады, калі людзі ў полі, та нават з таго самага Белсату працуюць менавіта унутры краіны, і іх насамрэч трэба падтрымліваць, і насамрэч гэта вельмі цяжка сёння. Ну, мяркую, што і Белсат, і Хартыя падтрымлівае сваіх людзей, якія працуюць у полі, бо мы ўсе ведаем, што без гэтых людзей мы не ў стане працаваць. Естественно, конечно. Я хочу выразить солидарность со всеми белорусскими журналистами, которые сегодня продолжают работать в Беларуси. Я знаю, что это огромный риск. Да, то есть и наши журналисты вынуждены работать в подполье. И сегодня я могу сказать, что и журналистам Тутбая, если они хотят остаться независимыми журналистами, необходимо учиться работать в подполье. Возможно, где-то необходимы какие-то редакции из-за рубежа, чтобы работать без давления со стороны властей. Необходимо выходить в социальные сети. В конце концов, у нас есть телеграм-каналы у всех. Есть масса способов обхода блокировки. Уничтожить полностью свободное слово этот режим не в состоянии в 21 веке. Это совершенно понятно. Главное — выполнять свою миссию, говорить людям правду о том, что происходит. Давайте паслухаем голас Тутбая, як блакаванне ўласна даб'ецца на працы парталу і дзе беларусы могуць атрымліваць незалежную інфармацыю. На пытанні нашаму каналу адказаў сузаснавальнік Тутбай Кирилл Волошин. Уголовное дело – это, наверное, половина, да, или там меньше, прости Господи, в каком смысле, да, меньше из зол, которые можно причинить медиаресурсу. Проблема не только, и это чудовищно, в том, что наших сотрудников забрали, в том числе директоров, бухгалтеров, допрашивают редакцию и прочее. Проблема в том, что нас лишили по решению Генпрокуратуры и Мининформа доступ к нашему домену. Вот, соответственно, работа редакции, мягко говоря, затруднена и отсутствием доступа к сайту, вот, и тем, что, в общем-то, своровали людей. У кого-то был обыск, у кого-то допрос, у кого-то до сих пор допросы продолжаются, кого-то удерживают в офисе. Вот. Поэтому, угрожает ли это Тутбаю? Безусловно, угрожает. То есть оба этих события, в общем-то, в большой степени нарушат работоспособность портала. Мы попробуем узнать вообще, что нам, условно говоря, нужно сделать для того, чтобы разблокироваться. Но я подозреваю, что это будут отписки или затягивание какое-то решение вопросов. Вот. И, собственно, повод-то достаточно, мне кажется, формальный. То есть написать про то, что Байсол, я не знаю, там делал сбор какой-то, это вдруг какая-то такая сильно криминальная справа, да? Вряд ли дело в этом. Конкретно от Байсоли, например, упомянуто. Скорее всего, это просто нежелание, чтобы мы существовали как факт, как точка входа, там, 3,5 миллионов белорусов. Вот, и я думаю, что мы будем действовать, понимая, что позиция в голове у той стороны именно такая. Поэтому, повторюсь, в основном, уважаемые зрители, смотрите наши новости в социальных сетях, вот, смотрите наши новости в мобильном приложении, следите за новостями относительно зеркал.
Спадарства, Генеральная прокуратура ўжо афіцыйна патлумачыла прычыну блакавання парталу Тутбай. Давайте послухаем. Генпрокуратура в ходе мониторинга выявила факты многократных нарушений законодательства в части размещения запрещенной информации на портале Тутбай. Согласно статье 38 Закона о средствах массовой информации, в СМИ, на интернет-ресурсах запрещено распространение сведений от имени организаций, которые не прошли в установленном порядке государственную регистрацию, когда такая регистрация обязательна. Речь идет, в частности, о фонде «Байсол», который не зарегистрирован в Беларуси. Как итог, Министерство информации на основании уведомления Генпрокуратуры приняло решение ограничить доступ к ресурсу Тутбай. Вяртаемся до нашай размовы студыі. Наталья Радзіна, Андрей Бастунец на сувязі. Спадару Андрей, мы, незалежныя журналісты, канешне, ведаем усю адказнасць. Мы не нейкая абраная каста і прэсуюць нас гэтак жа, як і ўсіх іншых палітычных вязняў і іншых людзей у Беларусі. Пытанне, што з гэтым рабіць? Можна вернуцца да тых слоў, якія толькі што сказаў прадстаўнік прокуратуры. Дык вось, калі прокуратура гэтаксама адсочвала дзейнасць міліцыі, сваю ўласную дзейнасць, адукацыю, юрыдычную адукацыю прадстаўнікоў органа, якія мусяць займацца надзорам, наглядам за сітуацыяй з законнасцю, гэтае слово проста не маглі тут прагучаць. Бо гэта відавочна, што прокуратура парушае, прокуратура не займаецца тым, чым павінна займацца. І я яшчэ раз хочу сказаць адно, той сам факт, што ўсё гэта адбываецца ў пазасудовым парадку, ён мог бы стаць, канешне, ўжо падставай для абмеркавання сітуацыі. Калі б нашы суды не працавалі гэтаксама, як працуе прокуратура ці Міністэрства інфармацыі. Ну а зараз, прабачце, яшчэ раз паўтарыце ваше пытанне, я верну. Я разумею эмоцыі, але што з гэтым усім рабіць? Толькі тое, што мы робім. У нас не так шмат інструментаў. У нас інструмент самы галоўны – гэта слова і салідарнасць. Гэта ўсё, што мы можам выкарыстоўваць. Калі я кажу «мы», я маю даваць журналісцкую супольнасць. Мы, конечно, журналисты, не можем взять автомат у руки и не можем закликать таксама людей брать автоматы у руки, хотя нас часто ў гэтым абвінавачваюць. Але, Наталья, якое тут яшчэ ў гэтай ситуации можа быць выйсце? Ці мы, можа, робім нешта не так, як незалежныя медыа ў тым ліку? Мы все делаем так. Я хочу сказать, что вот мы сейчас пытались комментировать заявление прокурора, но я хочу сказать, что в Беларуси, в общем-то, не только Лукашенко самозванец, который незаконно захватил власть, но, в общем-то, все эти прокуроры точно такие же самозванцы. Они все нелегитимные, вы понимаете? То есть вот этот прокурор, он ответит еще перед судом вот за эти все свои заявления. Если они думают, что вот они что-то пробормотали, и мы забыли, журналисты, нет, все зафиксировано. И он потом будет отвечать по закону за то, что он уничтожал свободное слово в Беларуси. А что делать? В общем-то, журналисты – это мы кто? Мы белорусы, мы представители белорусского народа. Мы точно такие же граждане этой страны, как и все остальные. И нам всем нужно бороться сегодня с этой хунтой, которая захватила власть. И нет другой пути ни у кого из нас, ни у кого из белорусов, независимо от того, какой профессии или какой группе он принадлежит, кроме как бороться. Потому что иначе мы не выживем. Вы понимаете, все, они уже перешли все пределы и все границы. Дальше будут хуже, они уже безнаказанно убивают. Их надо остановить. Остановить их могут только массовые протесты, забастовки и жесткие экономические санкции. Вот это сегодня должен понять каждый белорус. Гэта беларусы, напэўна, разумеюць таксама, магчыма, не ўсе, але таксама ў грамадстве пануе страх і вакол грамадства пануе тотальный террор. Знаете, вот сейчас идет война в Израиле, и у меня очень много живет там друзей. И вы знаете, и вот у них нет вот этого состояния страха, депрессии, упадки сил, нежелания что-то делать. Они просто понимают, что нужно защищать свою жизнь, защищать свою страну. Понимаете? И сегодня точно так же белорусы должны понимать, что нужно бороться. Потому что можно, конечно, залечь на дно, уйти в депрессию, ничего не делать, убежать и забыть вообще про существование своей страны. Но это не выход, понимаете?
И мы сегодня, и белорусы, которые за рубежом, и белорусы, которые внутри страны, мы должны быть вместе, помогать друг другу и понимать, что если мы не будем сопротивляться, нас уничтожат всех. И случай Тутбая, то, что с ними произошло, это показатель. Невозможно усидеть на двух стульях, невозможно договориться с бандитами, понимаете? То есть не сегодня, так завтра они все равно вас обманут и все равно уничтожат. Ну, гэта як дамаўляцца з тэрарыстамі, хіба, спадару Андрэй, ці дастаткова ў нашай журналісцкай супольнасці салідарнасці, як вы за гэтым назіраеце? Я, па-першае, адкажу ўсё ж такі, што мне вельмі прыкра зараз чуць словы пра тое, што Тутбай спрабаваў сядзець на двух стульях і дамовіцца з тэрарыстамі. Гэта прыкладна тое самае, што саюз журналістаў зараз напісаў наконт Тутбая. Як жа так? Яны нас крытыкуюць, а пры гэтым самі пайшлі ў парк высокіх тэхналогіяў, каб скарыстацца тымі перавагамі, якія могуць атрымаць там. Я ведаю Тутбай як адзін з найбольш прафесійных рэсурсаў, па вялікім рахунку, менавіта таму і з'яўляецца самым папулярным інфармацыйным рэсурсам у Беларусі. Я ведаю іх журналістаў, якія прайшлі ўжо, прабачце, пра шмат і крымінальных справаў, і адміністрацыйных справаў, і затрыманняў, але заставаліся, дарэчы, у краіне, рабілі там сваю справу. Я ведаю, што гэты ціск спрыяў таму, што зайшоў з жыцця вельмі хворы Юрый Зісер, але ніхто не ведае, як бы ён трымаўся, калі б гэтага ціску на яго не было. І Тутбай стаў ахвярай менавіта таму, што спрабаваў выкарыстоўваць тыя стандарты журналістыкі, якія агульна вядомыя і ад якіх вельмі далёка ішла беларуская дзяржава. Калі мы пабачым БТ, трэба мець вельмі стальныя нервы, каб глядзець нейкія пэўныя навінныя выпускі. Таму я ўсё ж такі хацеў бы яшчэ раз сказаць, што не спроба усядзець на двух стулах, а спроба зрабіць прафесійна сваю журналісцкую справу і тыя поспехі, якія дасягнуў Тутбай у гэтым накірунку, менавіта яны сталі падставай таго, што іх спрабуюць знішчыць, каб гэты найбольш сур'ёзны інфармацыйны рэсурс у Беларусі страціў сваю аўдыторыю. Я хочу ответить Андрею, что как раз-таки все медиа, которых репрессирует режим, хочу сказать, это и телеканал «Белсат», и «Хартия», именно профессионально выполняли свою работу, именно поэтому еще раньше были подвержены репрессиям. Я предлагаю здесь не меряться, кто более профессиональным, а в первую очередь просто понимать, что сегодня уничтожается в Беларуси свобода. И наша задача с этим бороться. Понимаете? И в очередной раз хочу выразить солидарность с журналистами Тутбая, но хочу сказать, что эта ситуация, то, что была прогнозируема, что мы к этому придем. Что постепенно, то, что я говорила, будут уничтожаться. Сначала пришли за одними, потом за другими, потом за третьими. Понимаете, эта ситуация длится не 1 год, она длится уже больше 10 лет. А в общем-то, с первого дня прихода Лукашенко к власти, когда он захватил телевидение, радиостанции, уничтожил независимые газеты. В 2010 году была попытка уничтожить Хартию, потом начались репрессии против Белсата, и нужно было, и в том числе Белорусская ассоциация журналистов, тогда еще жестче бить в колокола, призывать Евросоюз к серьезным санкциям. А тогда были надежды у некоторых белорусских журналистов, что мы пересидим, что мы подождем, пускай этих уничтожают, а вот мы спасемся. Нет, ребята, никто сейчас не спасется. Нужно действительно объединяться все вместе, не делиться, кто профессиональнее, кто революционнее, а просто-напросто быть вместе и действительно, в конце концов, побеждать и жить в нормальной стране. Сённяшні наш эфир, зрэшты, таму спадарства ёсць і будзе пацверджаннем, што мы, незалежныя журналісты, усе разам. Хартыя 97, Белсат, Беларуская асацыяцыя журналістаў. Праз момант у гэтай студыі з'явіцца блогер нехта, таксама будуць іншыя нашыя калегі. Усе мы разам, бо сёння мы
Тутбай, дзякуй вам за гэтую размову. Андрей Бастунец, Беларуская асацыяцыя журналістаў з Менску, Наталья Радзіна, Харта 97, тут у нас у студыі. Дзякую. А сёння адбылася проста аблава на офісы Тутбай і іншыя незалежныя медыа. Наколькі для вас важна, каб незалежныя журналісты працягвалі сваю працу і чаму жыхары Менску? Он не хочет, чтобы что-то люди знали, вот, чтобы телевизор сидели, смотрели ерунду эту, и вот и все. И будут так, пока не уйдет. Портал Тутбай – это важнейший независимый источник медийный для меня, как для гражданина Республики Беларусь. Я крайне опечален, сожалею и раздосадован тем, что происходит с этим уважаемым мною порталом. Меня устраивает вполне то, что я смотрю телевизор. Поэтому, может, работает, может, не работает. Там разберутся, я думаю. Гэта заўсёды выклікае шмат эмоцый, не вельмі добрых. Конечно, незалежныя СМИ павінны існаваць у любой краіне. Незалежной. Конечно, это принципиально важно, потому что по ТВ откровенно странные вещи рассказывают. И такие источники, как Тутбай, важны очень, конечно. Хотелось бы, чтобы они работали как должно. Мы же живем, слава богу, в европейской стране, где люди, много людей грамотных, образованных, которые хотят получать информацию из разных источников для того, чтобы ориентироваться во внутренней обстановке, политической, экономической, социально-экономической. И всякое ограничение в информации нас, значит, это является нарушением, собственно говоря, и Конституции. Поэтому я против того, чтобы нас ограничивали в этой информации. Потому что это залог неправильных и ошибочных решений и местных органов, ну и республиканских в том числе. Безусловно, важно, потому что люди должны знать, что происходит в стране, а то, что показывают по телевизору, это просто, я не знаю, кто там все придумывает, и, конечно, важно, чтобы люди получали реальную информацию. Сегодня для нас было шоком, что Тутбай забанили, не знаю, как это правильно назвать. Но остался только, наверное, онлайнер. Не знаю, откуда мы еще будем черпать информацию из таких более-менее независимых источников. Ну, конечно, телеграм-канал. Абмяркоўваем гаспадарства галоўную тэму сённяшняга дня. Блакіроўка татальная парталу Тутбай, самы папулярны рэсурс у Беларусі. Блогер Нехта Сцяпан Пуціла ўжо ў студыі. Вітаю. Прывітанне. Тое, што адбываецца сёння, усе, у тым ліку і ты са сваёй рэдакцыяй выйшаў з такой таблічкай «Мы, я, Тутбай», атрымалася з вялікім рэсурсам, атрымаецца, напэўна, і з меншымі. Блогер Нехта экстрэмісткі, усіх пераследуюць, нават за гэта слова, калі ўзгадваць. Была тут у студыі Наталья Радзіна, ужо шмат гадоў яны не могуць працаваць з Беларусі. Што далей, уласна, з медыямі? Тут цяжка сказаць, што ўвогуле далей з навінамі, таму што кожны дзень, калі чытаеш навіны, то ўжо не ведаеш, ці здзіўляцца. Ну, сёння я, канешне, крыху здзівіўся з раніцы, калі пабачыў, але потым пайшоў поток навінаў звычайны, што мужчына прыйшоў да псіхіятра і выказаўся супраць Лукашэнкі, і жанчына паклікала міліцыю супраць яго крымінальную справу. Зараз за дазволены мітынг у 2018 годзе таксама справу адчыняюць. То бок тут ужо не здзіўляешся нічому, і тут складана сказаць, што будзе, што яшчэ можна заціснуць, бо і так ужо амаль усё заціснута. Але вось тэлеграм-каналы па-ранейшаму працуюць і сапраўды вольную незалежную інфармацыю, як і тэлебачанне Белсат, не заглушыш. Не заглушыш, мы працуем. Таксама працуе рэдакцыя нашай Нівы. Галоўны рэдактар гэтага выдання Ягор Марціновіч ужо цяпер з намі на відэасувязі. Вітаю.
Ягор, калі забаранялі нашу гісторыю і былі праблемы ў нашай нівы, то не было такога шуму, а сёння шум падняўся вельмі моцны вакол Тутбаю. Чаму так? Наша ніва працягвае працаваць. Наша гісторыя, дзякуй Богу, не забароненая. Да, у нас адабралі магчымасці для распаўсюду праз Белпошту і праз Белсельдрук. Але мы па-ранейшаму працягваем выходзіць, па-ранейшаму працягваем працаваць. Ну, з іншага боку, зразумела, што Тутбай гэта такі гігант, такая махіна, якая, конечно, значна больш адыгрывае значна большую ролю на медыапрасторы беларускай, чым усе астатнія СМІ, магчыма, разам узятыя. Таксама сёння гучалі галасы такія вельмі непрыемныя. Вось яны рускамоўны партал, так ім і трэба. Але хіба гэта час гаварыць увогуле пра моўную палітыку рэсурса? Гэта абсалютнае глупства. У такой сітуацыі узгадваць свае старыя крыўды у адносінах да кагосьці. Спачатку трэба ўратаваць людзей, трэба ўратаваць сам рэсурс, а пасля ўжо уздымаць пытанне, хто каму што павінен і хто што там не дапрацаваў, не дарабіў. Адназначна, што Тутбай зрабіў гіганцкі ўнёсак ва ўмацаванне беларусаў як нацыі і ва ўмацаванне інфармацыйнай бяспекі краіны. Это, па-мойму, відавочна не павінна абмяркоўвацца ўвогуле. Сцяпан, як блогер, як тэлеграм-канал «Нехта», вы дастаткова радыкальна падыходзіце да справы, называеце рэчы недыпламатычнымі словамі, самыя розныя каментары сабе дазваляеце і гэтак далей. Ці незалежныя медыі, на тваю думку, таксама павінныя быць больш радыкальнымі? Сваімі імёнамі, я б нават сказаў, называем, бо мы сапраўды так лічым і бачым па водгуках, што людзі таксама з намі згодныя. Я думаю, што кожнае медыа, у гэтым ёсць свабода, мусіць быць такое, якім яно хоча быць. І тут улады ці дзяржава, любая дзяржава не павінна ўвогуле блакаваць. Вядома, трэба проста зрабіць агульныя межы для ўсіх, за якія не варта пераступаць, такія як заклікі да гвалту ці іншыя. Але кожнае медыа, яно ў тым і унікальнае, што паказвае сітуацыю па-рознаму. Ягор, у Беларусі вельмі складана, як мы ведаем, працаваць незалежным журналістам. Усе нашыя рэдакцыі гэта спазналі і ведаюць з першых вуснаў. Якія шляхі выжывання, бо хіба слова выжывання тут адпаведна, якія шляхі выжывання незалежнай журналістыкі сёння? Мы працягваем працаваць у адпаведнасці з разуменнем сваёй этыкі, да, у адпаведнасці са сваім прафесіяналізмам. Мы не ведаем, на якім этапе прыйдуць альбо не прыйдуць да нас. Мы не маем ніякіх дамоўленасцях з кімсьці з улады, да, мы не можам атрымацца ад кагосьці аберег, мы працуем, пакуль можам працаваць. Калі за намі прыйдуць, ну, да, гэта будзе сведчанне таго, што трэба гэтую эстафету перахопліваць камусьці іншаму. На жаль, у цяперашняй Беларусі незалежныя медыа не могуць вызначаць для сябе правілы ўзаемадзеяння з уладамі. Тут хіба не можа быць ніякіх правілаў, гульня хутчэй адбываецца па прынцыпе рускай рулеткі. Але улада сёння паводзіць сябе так, што нібыта іх не непакояць увогуле іміджавыя страты для краіны. Сёння, зрэшты, Андрэй Дэнько гаварыў пра тое, што гэта страты эканамічнага характару таксама могуць быць. Вы таксама так лічыце? Канешне, тут страты эканамічныя, палітычныя, іміджавыя, усе магчымыя, але на цяперашнім этапе ля улады апынуліся тыя, хто не зважае на магчымыя страты, хто упэўнены ў тым, што сілавы сцэнар заўсёды найлепшы і самы эфектыўны. Грамадства, канешне, мяркуе іначай, і, на жаль, грамадства пакуль што не хочуць слухаць. Ці грамадства, Сцяпан, актыўна ўдзельнічае надалей у стварэнні тэлеграм-каналаў, бо «Нехта» — гэта, па сутнасці, людзі, якія жывуць у Беларусі. Сёння мы маем адну з самых гучных, ну, можа, не такіх гучных, але, напэўна, самы вялікі вырак у гэтай справе спадар урад, які атрымаў 18 гадоў за інфармацыю, якую, я так разумею, даслаў
нехце. Так, нам і байполу. Безумоўна, тэлеграм-каналы зараз страх асноўны фактар, супраць якога цяжка ісці ў Беларусі, таму людзі вельмі баяцца, ёсць некаторыя адпіскі, людзі баяцца нават удзельнічаць у чатах. Сёння заклікалі адпісвацца ад Тутбая, хаця афіцыйна ён не прызнаны экстрэмісцкім. Страх гэта тое, на што Лукашенка зрабіў стаўку, але з гэтай стаўкай немагчыма выгуляць. Ягор, ці Лукашенка робіць стаўку на страх і адначасова робіць зачыстку беларускай тэрыторыі для Расіі, пакідае выпаленую зямлю? Я не ведаю, для каго ён ажыццяўляе гэтую зачыстку, але, канешне, гэта, я думаю, прыемна для Расіі, гэта тое, што б яны хацелі ўбачыць. Ці атрымаецца, як вы глядзіце ў перспектыве на лёс беларускай незалежнай журналістыкі кожнага з нас, уласна, усіх нас? Магчыма, знішчыць беларускія СМІ як інстытуцыю, каб гэта не было юрыдычных асобаў, каб гэта не было канкрэтных рэдакцый, якія адказваюць перад законам, які ён не быў. Гэта магчыма зрабіць, але немагчыма змагацца з блогінгам, з нейкімі партызанскімі СМІ, з ананімнымі рэсурсамі. Што ж, атрымаецца, што, магчыма, наступны этап развіцця журналістыкі ў Беларусі будзе менавіта такім. Таксама шмат рэдакцыяў працуе за мяжой і ў прыватнасці Белсат, і нехта таксама. Як змянілася апошнім часам, апошнімі месяцамі гэтая праца, падрыхтоўка інфармацыі? Пытанне бяспекі, канешне ж. Безумоўна, зараз пытанне бяспекі нумар адзін, і калі людзі нават дасылаюць свае здымкі, нават твары іх небачныя, і просяць апублікаваць, мы ўсё ж такі, як кажуць, лепш перабдзець, і мы лепш гэта ўсё блюрым і глядзім, ці не можна неяк ідэнтыфікаваць, бо гэта сапраўды вельмі важна, бо за сувязь нават калі з нашым каналам, то як за пасобнічества тэрарызму, яны кажуць, будуць караць. Таму зараз мы проста надаем увагу найвялікшую бяспецы. Але ўсё ж такі вядома, што гэты страх звузіў патокі інфармацыі, напэўна, але ўсё ж такі яна паступае. Канешне, паступае, і вось з розных крыніцаў, нават мы нядаўна пісалі пра 4-га дзіця Лукашэнкі, нам даслалі столькі інфармацыі, што нават не ўсё з гэтага мы маглі апублікаваць. Вельмі шмат нашы людзі паўсюль. Дзіця Лукашэнкі? Безумоўна, і мы нават ужо пра гэта пісалі, і ў нас ёсць яшчэ больш інфармацыі, чым мы апублікавалі. Але, на жаль, таксама з этычных прычынаў, бо гэта дзіця хворае, мы не маглі ўсё апублікаваць. Блогер нехта Сцяпан Пуціла і Ягор Марціновіч, галоўны рэдактар нашай Нівы. Дзякуй вам, спадарства, і дзякуй за працу, бо гэта тое, што патрэбна сёння ўсім беларусам, якія змагаюцца за незалежную, вольную, дэмакратычную краіну. Дзякую, спадарства. 184 дні за кратамі, прыкладна 4-я частка тэрміну, які прысудзіла дзяржава і нашым журналісткам Кацярыне Андрэевай і Дар'і Шульцовай. Падтрымлівайма іх праз лісты, як яны падтрымлівалі нас у памкненнях да свабоды і дэмакратыі. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу. Свободу журналіста! Свободу журналіста! Каб дайсці да крамы або прыпынку, некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Застацца ў сухім абутку не атрымаецца.
переживаю за вас, но это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Вот это комната, где, в общем, выросла Катя. Здесь Катины снимки. Мы находимся на проспекте Пераможца ў Менску, где просто цяпер сабралася некалькі тысяч мирных демонстрантов. Это первый лист. Теперь вы видите, что мои слова не были пустым звуком. Я и правда не собиралась никуда уезжать. Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. Блокуецца партал Тутбай і, як бачна, спадарства ў сённяшнім нашым выданні, незалежна ад поглядаў, перакананняў, усе незалежныя рэдакцыі сёння разам. Усе мы сустракаемся ў нашым эфіры. А Александр Лукашенко правёў савет бяспекі на гэтым фоне. У студыі доктар палітычных навук, палітолог Павел Усаў. Вітаю. Добрый вечер. Петр Павел, вось гэты савет бяспекі, ён выглядае неяк як сімвал, бо службы вельмі любяць сімвалы, і Лукашенко робіць яго акурат у дзень пагрому абсалютнага Тутбаю. Ну, я не думаю, што варта з гэтым звязваць менавіта з пагромам Тутбая. Гэта фактычна тое, што адбылося з Тутбаем, гэта было пытанне часу. Як і з іншымі медыямі на Беларусі, гэта не толькі датычыць Тутбая, гэта першы, ну, уже не першы, там ужо чарговы званок. Справа Белты ўжо была. Я думаю, што гэта будзе з рэдакцыі навінаў, Белапан, беларускага партызана, нават проста са старонкамі, бо зараз ідзе інстытуцыянальная зачыстка прасторы, то бок усе тыя інстытуты, усе тыя крыніцы, якія у тым ці іншым чынам уздзейнічаюць на грамадскую свядомасць і асвятляюць тое, што адбываецца ў краіне, яны разглядаюцца як варожыя, якія падлягаюць знішчэнню. І ва ўмовах тэрору гэта фактычна заўсёды пытанне часу. Што тычыцца Рады бяспекі, то сімвалізму тут таксама ніякага няма, проста Лукашенко намагаецца як мага хутчэй сфарміраваць ужо тыя інстытуты, на якія ён будзе цалкам абапірацца. Але нічога новага не кажа на гэтай радзе, па сутнасці паўтарае палажэнні дэкрэта, які падпісаў ажно 9 траўня. Праходзіць тыдзень, Александр Лукашенко зноў пра яго нагадвае, зноў нейкае міфічнае ягонае забойства. Справа ў тым, што гэта першае паседжанне Рады бяспекі ў яе новым кшталце, то бок у новым фармаце. Да гэтага гэта быў толькі выключна нейкі дарадчы орган. Вайсковая хунта і Качанова, я так глядзеў на гэты фотаздымак. Ну, ён некалькі разоў сказаў, што гэта ні ў якім чынам гэта не вайсковае, гэта напалову тут грамадскія прадстаўнікі грамадзянскія, але па сутнасці гэта не змяняе функцыі, не змяняе сэнсу ні дэкрэту, ні гэтага органу. Гэта фактычна калектыўнае вайсковае кіраванне краінай. І, як я ўжо неаднакратна казаў, Рада гэта павінна на сябе таксама ўзяць цяжар адказнасці за тыя злачынствы, якія ў краіне творацца. То бок Лукашенко наўпрост паказвае, што вы, калі я згублю ўладу, сядзеце разам са мной. Таму вы павінны грызці глебу, але зрабіць усё, каб захаваць гэты рэжым
у тым кшталце, у якім ён існуе. Гэта асноўная мэта стварэння гэтай інстытуцыі. А папраўкі ў заканадаўства, якія напярэдадні таксама сталі вядомыя, тое, што сілавікі надзяляюцца фактычна неабмежаванымі паўнамоцтвамі, гэта таксама крок туды. Гэта Замазванне крывёй. Заканадаўчае афармленне вайсковага становішча. То бок ужо фактычна мы бачым, што усе працэсы пільнуюцца і будуць кантралявацца выключна вайскоўцамі, і заканадаўства гуляе толькі як механізм такой псіхалагічнай палёгкі, бо калі, не скажу, што там большасць, але значная частка так ці інакш патрабавала нейкага псіхалагічнага тлумачэння, чаму яны твораць тое, што твораць, бо гэта злачынства, гэта забойства, і патрэбны быў адпаведны заканадаўчы акт у імя народа, у імя рэвалюцыі, у імя там светлага будучыня. Вось гэтыя законы, яны нічога не афармляюць, бо ўжо і так мы бачым, што сістэма функцыянуе у стылі вайсковага рэжыму, вайсковага становішча, але гэта для ў пэўным сэнсе маральнага апраўдання, ускосна маральнага, дзесьці там падсвядомасці для суддзяў, для прокурораў, бо яны, кожны разумны чалавек, у іх мазгі ёсць, яны разумеюць, што кожны іх прыгавор, кожнае іх катаванне ці збіццё, затрыманне каго заўгодна, гэта злачынства. Зараз яны могуць сабе сказаць, мы ж дзейнічаем у адпаведнасці з законам. Я тут хачу прыгадаць, што габрэяў у Нямецчыне, а потым па ўсім свеце забівалі таксама ў адпаведнасці з законам, так званыя нюрнбергскія уставы, законы, якія былі прынятыя ў 30-х годах у гітлераўскай Нямецчыне, згодна з якімі непоўнаспраўныя людзі там з псіхалагічнымі, фізічнымі адхіленнямі, а таксама габрэі, славяне, цыгане прызнаваліся недалюдзьмі, недачалавекамі, якія падлягалі знішчэнню, бо яны не дэгуманізацыя. І тое, што дэгуманізацыя чалавечага вобразу, і тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта па сутнасці мэтанакіраваная дэгуманізацыя часткі грамадства, менавіта той часткі, якая супрацьстаіць гэтаму рэжыму. І надалей гэты працэс дэгуманізацыі, што вы недалюдзі, вы там, напрыклад, фактычна гэта ідэалогія дэгуманізацыі, яна закладзена такімі маладымі і немаладымі прапагандыстамі, як Азаронак, як Мукавошчыкі і іншыя. Это не ці яны самі пішуць свае тэксты? А гэта не важна. Гэта не важна. Яны проста агучваюць, яны укладаюць у частку тых людзей, якія ўсцяж падтрымліваюць Лукашенка, што гэта фактычна не людзі. Можна прыгадаць, што на працягу ўсёй кампаніі усе ці афіцыйныя медыа, сам Лукашенко казаў, што супраць яго выступаюць алкаголікі, наркаманы, там прастытуткі, што там няма нармальных людзей. То бок уже з гэтага моманту пачатку кампаніі пачалася вось такая мэтанакіраваная дэгуманізацыя. Гэта не людзі, гэта адбросы, іх трэба знішчаць, іх трэба забіваць. Потым гэта адбілася ў выказваннях і Караева, і Губопіка кіраўніка. Гэта не надта працуе ў грамадстве. Зрэшты, давайце паслухаем таксама актуальнага Лукашэнку. Яны абараняюць яго, а Лукашенко спрабуе гарантаваць ім бяспеку на выпадак сваёй смерці. Адбылася нарада, датычная падпісанага на дзень перамогі дэкрэту, а перадачу ўлады Радзе бяспекі ўзурпатар ва ўступным слове папрасіў прысутных уявіць, што з імі сталася, калі б летась пасля выбараў уладу ўзялі прыхільнікі перамен. Это только при одном случае, при покушении и гибели президента. Только. Естественно, когда изберут нового президента, и отпадет необходимость в подобном декрете. Он будет отменен новым президентом или же парламентом и президентом, в зависимости уже от новой конституции, я надеюсь. Поэтому это декрет на один момент, если не дай бог. Для чего? Для того, чтобы прежде всего вы, сидящие здесь, и те миллионы, которых нет здесь, но поддерживают нынешнюю политику, не беспокоились за свою судьбу. Мы все люди. И, естественно, у каждого есть дети, внуки и прочее. И наши недруги, в том числе, должны понимать,
что таким образом дестабилизировать страну не получится. Вы должны четко отдавать себе отчет, что против нас сегодня работают с огромным опытом спецслужбы. Мы вообще еще младенцы по сравнению с ними. И нам надо выстоять. И мы выстоим, если мы не расслабимся. З іншага боку, калі мы слухаем Лукашэнку і потым чытаем каментары ў сеціве на тэлеграм-каналах, то там ніводнага добрага слова ад беларусаў не чуваць. Усе кажуць, ну скарэй бы ўжо гэта цытата, гэта ўсё здарылася. Хто хоча яго забіваць, уласна кажучы, пра што ён кажа? Не, тут ввогуле не варта разглядаць у такім кантэксце. Гэты увесь загавар, які быў створаны, спроба забіцця, гэта была ідэалагічная падстава для таго, каб яшчэ больш пашырыць унутраны палітычны тэрор, прыняць адпаведны акт. Ну, невядома яшчэ, якія былі дамоўленасці з Расіяй. То бок і Лукашенка ведае, што гуляе, і службы ведаюць, што ён гуляе. Безумоўна, усе тыя у гісторыі няма таго, каб дыктатары не ведалі, які сэнс тых гульняў інфармацыйны, ідэалагічны, палітычны. Гэта ўсё было зроблена адмыслова. Пытанне, пад што гэта рабілася, ці пад гэты дэкрэт, ці пад нешта іншае, бо мы можам толькі спекуляваць, бо адной з даволі вялікіх верагоднасцяў таго, што гэты загавар рыхтаваўся пад тое, каб расейцы маглі ўвесці войскі, напрыклад, калі сістэма ці рэжым настолькі будзе ўжо дэстабілізаваны, што не хопіць унутраных сілаў дзеля таго, каб утрымаць Лукашенка пры ўладзе. Атрымалася то якраз такі весной, бо ўсе спадзяваліся на то, што вясной грамадства з новай хваляй абудзіцца і пачнецца новы этап пратэстаў і новы этап сутыкненняў з рэжымам. Гэтага не адбылося. Але яшчэ пра гэта казаў і Церцель, і іншыя прадстаўнікі, умоўна кажучы, баявых структураў, яшчэ зімой, што яны папярэджвалі, што мы рыхтуемся да веснавых акцыяў, да веснавой хвалі. І вось яны рыхтаваліся, толькі пытанне, у якім фармаце павінна была быць рэакцыя ўладаў на гэтай акцыі. Ці уводзяць вайсковы кантынгент расейцаў, дзеля гэтага рыхтуюць. Вось паглядзіце, заходнікі хацелі забіць Лукашенка. Вось гэта непасрэдна ўмешальніцтва ўнутранай справы і агрэсіі. Ці гэта гульня КДБ ці ФСБ? Гэта агульна. Я думаю, што ў гэтай гульне гэты сцэнар быў вядомы і прапісаны, напэўна, двума службамі. І той факт, што і Пуцін пад гэта падпісаўся, таксама сведчыць пра тое, што пра гэта ведалі і ў Крамлі. І, напэўна, адзін з сцэнараў было гэта ўвядзенне абмежаванага вайсковага кантынгента расійскага ў Беларусь дзеля таго, каб забяспечыць Беларусь ад знешняй агрэсіі. Гэтага не адбылося. Не адбылося веснавых акцый. Няма ніякай агрэсіі таксама. А веснавых акцыяў не адбылося. Ну, гэта не важна, што мы ведаем, што няма ніякай агрэсіі. Важна тое, што яны кажуць, якую рэальнасць яны ствараюць, як яны на гэтую рэальнасць яны рэагуюць. Бо, безумоўна, мы ведаем, што з Лукашенка не прагаласавала 80%, што выбары сфальсіфікаваны, і што рэжым на сённяшні момант пераўтварыўся в адчынены тэрарыстычны вайсковы рэжым. Мы гэта ведаем. Але яны ствараюць іншую рэальнасць і намагаюцца гэтую рэальнасць прышчэпіць да часткі беларускага грамадства шляхам тэрору, шляхам прапаганды, шляхам іншых дзеянняў. Але вяртаючыся да тых сцэнараў, з прычыны таго, што не адбылося веснавых моцных акцыяў пратэсту, і фактычна мы бачым, што ўладам удалося задавіць пратэсты, то фактычна гэты сцэнар, ён быў рэалізаваны пад тое, каб надалей пашырыць сферу пратэстаў, каб зачысціць палітычную, сацыяльную, ідэалагічную, інфармацыйную прастору. І дзеля гэтага быў падпісаны дэкрэт, пашыраныя паўнамоцтвы ўсіх баявых мілітарысцкіх структураў, бо суддзі, пракуроры на сённяшні дзень іх нават не варта дэфініваць і ўжываць гэтыя словы. Суддзі, пракуроры — гэта не суддзі, не пракуроры. Гэта каты, гэта фактычна тэрарысты. Усе тыя людзі, якія сённяшні момант рэалізуюць загады, гэтыя арыштаванні, сфальсіфікаваныя прыгаворы, прысуды — гэта тэрарысты.
ніякімі іншымі словамі іх нельга акрэсліваць. Фактычна у Беларусі тэрарыстычны рэжым, які намагаецца знішчыць усё і ўсіх, хто супрацьстаіць гэтай сістэме. Калі коротка, у гэтай сітуацыі асоба Александра Лукашэнкі гэта асоба, якая ўся ж трымае ўладу, ці асоба, якой шкада з паліталагічнага? Ні ў якім разе гэтую асобу нельга шкадаваць, як і нельга шкадаваць і выбачаць усіх тых, хто на сённяшні дзень ажыццяўляюць тэрор у Беларусі. Яны павінны быць прыцягнутыя да адказнасці, як бы яны там не выбачаліся і не казалі, што мы не ведаем. Кожны з іх павінен сесці, проста адказаць па ўсёй, як кажуць, строгасці закону пры новай палітычнай сістэме, рэжыме сапраўднага закону. Яны разумеюць, што яны робяць, гэта не дзеці. Яны разумеюць, што яны бароняць злачынны рэжым, што яны забіваюць, катуюць, зневаляюць сумленных людзей, нават насуперак таму самому заканадаўству, якое існуе. То бок яны нават фальсіфікуюць у межах таго ж самага заканадаўства і ў межах якога яны працуюць. То бок гэта ўжо такая падвойная маніпуляцыя і падвойная фальсіфікацыя. Таму ніякім чыне гэтых людзей нельга ні выбачаць, ні шкадаваць. Яны павінны быць пакараны. Другі момант, які тычыцца Лукашэнка, насамрэч тое, што адбываецца, вось пэўнае пераразмеркаванне адказнасці, сведчыць пра тое, што ён таксама не ўпэўнены ў тым, што самастойна будзе ў стане ўтрымаць уладу на яшчэ некалькі год. Таму і зразумеў пра неабходнасць стварэння вось такое калектыўнага органу, які часткова здыме з яго нелегітымнасць, а з іншага боку будзе адказны за тое, што адбываецца ў Беларусі. І на гэтым ставім кропку. Дзякую за гэтую размову. Доктар палітычных навук, палітолог Павел Усаў з гаспадарства быў у студыі, а для вас працаваў Сергей Падсасонны. Праз момант падсумавання інфармацыйнага дня ўжо ў аб'ектыве. Заахвочваю застацца з Белсатам, а напрыканцы мы задаем пытанне, што альбо хто сёння пагражае суверэнітэту Беларусі. Пытанне мы адрасавалі да гамельчукоў. Добрага вечара з Белсатам. Президент наш. Можем перейти в состав России, скорее всего, в очень скором времени. Насколько я знаю, такая тенденция есть уже. Ну, отстояв нашу страну, наше государство, я думаю, что нам ничего не грозит. Наш президент сильный и крепкий. Я не знаю, честно говоря. Не, о таких вопросах не задумываясь, времени нет. Ну, потому что мы сами есть свой суверенитет. Мы его формируем, так? Каждый гражданин свой суверенитет формирует сам. Вот и все. Россия, скорее всего. Ну, потому что, идет гибридная война. Нас Лукашенко спасет. Мы сами себя угрожаем, только и все. В прямом смысле. Кто-то вмешивается в наши внутренние дела? По-моему, нет. Я не знаю, что такое независимость. Мне в этом году 60. Сейчас, я как бы не вижу в этом угрозы там с каких-то соседних стран или вообще каких-то стран. То есть, например, кто-то может считать, что какая-то ведет война идеологическая, но я думаю, это всего лишь какие-то суеверия. Что это такое суверенитет? Ну вот независимость нашей страны, она под угрозой? Да врагов у нас полный мешок. Да любой, возьмите ту же самую Америку, ту же самую Европу. Что у нас же президент ни в Чехословакию, ни в Венгрию. Вообще в Европу не запрещено. Что это такое? Все-таки как-то мы ближе к Польше и с Прибалтикой в советское время. Мы туда ездили и отдыхали там. И теперь такое недовольство. Интервью вы сами знаете, страшно давать. Знаете, по каким причинам. Это присоединение к России. Я думаю, это потеря независимости и суверенитета – это самая основная угроза. Беларусь как жила, так и живет, правильно? И несмотря на то, что происходит, как жила, так и живет. Вы знаете, даже и вылетая за границу, возвращаешься в нее, да люди как жили, так и живут. Поэтому, лично мое мнение, на данный момент нет. Несомненно, исходит угроза со стороны Российской Федерации, но не конкретно со стороны людей, а скорее со стороны российского правительства.
Остальные страны, я не думаю, что проявляют интерес какой-то к независимости Беларуси. Никому мы не нужны, кроме Беларуси. Никому. Чорны дзень для беларускай незалежнай журналістыкі. Распавядзем пра ўсё па-беларуску і без цэнзуры. Вітаю, запрашаю гаспадарства на аб'ектыў. З вами Ольга Старасціна. Распачынаем. Я крайне опечален, сожалею и раздосадован тем, что происходит с этим уважаемым мною порталом. Атака на Тутбай. Он не хочет, чтобы что-то люди знали, вот, чтобы телевизор сидели, смотрели ерунду эту. Меня устраивает вполне то, что я смотрю телевизор. Ці ўдасца ўладам знішчыць Тутбай? Человек 5,5 лет проведет вне семьи. У него маленький сын. В последнем слове говорил, что он очень хочет отвезти его в 1 класс. Колькі яшчэ лёсаў паламала сёння дзяржаўная Феміда? Абсолютно незлобный, активный человек, который хотел просто эту жизнь сделать лучше. Вот. Ну, заходите. Удар ніжэйшы запас. Разам з Украінай назіраем за супрацьстаяннем прэзідэнта Зеленскага і мэра Кіева Клічко. Ви пераемнік Януковича. Пам'ятаєте, де він тепер? Пам'ятаєте, де він зараз? Ператрус, крымінальная справа і блакіроўка парталу Тутбай. Сілавікі прыйшлі ў галоўны і рэгіянальныя офісы найбуйнейшага ў краіне інфармацыйнага рэсурса. Ператрусы адбыліся і ў кватэрах супрацоўнікаў. Забіралі тэхніку, тэлефоны і нават банкаўскія карткі. Затрымалі прынамсі 14 асобаў. Супраць гендырэктара і бухгалтара кампаніі завялі крымінальную справу. Дамен Тутбай, якім карысталіся больш за 3 мільёны беларусаў, заблакавалі. Але медыарэсурс не знішчаны. Діяна Радкевіч. У дачыненні гендырэктаркі Тутбай Людмілы Чэкінай і галоўнай бухгалтаркі парталу Анджэлы Асад распачалі крымінальную справу за ўхіленне ад выплаты падаткаў. Дэпартамент фінансавых расследаванняў паведамляе, што Тутбай атрымаў прыбытак, цытата, неабумоўленай дзейнасцю, дазволенай для рэзідэнтаў парку высокіх тэхналогіяў. Работа редакции, мягко говоря, затруднена и отсутствием доступа к сайту, вот, и тем, что, в общем-то, собрали людей. Калі галоўную рэдактарку парталу Марыну Золатаву выводзілі пасля ператрусу кватэры праз чорны ход, яна паспела паведаміць, што таксама можа быць фігуранткаю. У Марыны забралі ноутбук, яе самую затрымалі. Мама что-нибудь говорила? Она молчала и просто мы обнимались. Ператрусы ў рэгіянальных офісах завяршыліся выняццем тэхнікі і дакументаў. Ператрус у галоўным офісе працягваўся і на момант рыхтавання матэрыялу. Сілавікі прыйшлі да некалькіх працаўнікоў. Пасля ператрусу затрымалі журналістку Дар'ю Брыль, рэдактаркі Ганна Рудэнка і Вольга Цаўкіў на волі. У іх канфіскавалі ўсю тэхніку і банкаўскія карткі. Але сілавікі затрымалі прынамсі 14 чалавек. Сярод іх журналістка Алена Талкачова. Заблакавалі ўсе сайты і сервісы Тутбай. Фармальная прычына блакавання – размяшчэнне інфармацыі ад імя фонду салідарнасці Байсол, які дапамагае рэпрэсаваным беларусам. Але некаторыя люстэркавыя старонкі працуюць за мяжы і праз VPN. При невозможности, собственно говоря, наполнять именно сайт информацией, значит, мы вынуждены будем публиковать там, где мы можем публиковать, соответственно, в соцсетях, опять же, и повторюсь, возможно, в мобильном приложении. Яшчэ адзін партал, у офіс якога прыехалі сілавікі, av.by. Гэта буйны аўтамабільны сайт, афіляваны з парталам Тутбай. Арыштавалі, а потым адпусцілі яго дырэктара Дмітрая Гераніна, грамадзяніна Расіі. Затрымалі і дырэктара хостынг-правайдера Хостербай Сергея Павалішава, таксама звязанага з Тутбай. Думаю, што яны разглядаюць як одну кампанію, і цяпер проста фабрыкуецца вялікая крымінальная справа, па якой, напэўна, будуць
затрыманы, а можа быць нават і десяткі затрыманых. Ці уяўляюць беларусы жыццё без незалежных медыа? Конечно, это безусловно важно, потому что люди должны знать, что происходит в стране. Важно, так все равно что этого не будет. Все равно этого не будет. Пока сидит, не допустит он этого. Меня устраивает вполне то, что я смотрю телевизор. Принципиально важно, потому что по ТВ откровенно странные вещи рассказывают. Тутбай самы папулярны партал навінаў у Беларусі. Яго ахоп інтэрнэт-аўдыторыі ў краіне больш за 60%. У мінулым месяцы на яго заходзілі ў 10 разоў часцей, чым на сайты асноўных канкурэнтаў. Што можа здарыцца, калі партал зачыняць? Гэта каласальны удар по бізнесу, по рэкламнаму бізнесу. І таксама, мне здаецца, яны думаюць, што цяпер рэкламу панесуць там на БТ, на ОНТ. Не, канешне, будуць карыстацца проста міжнароднымі нейкімі пляцоўкамі. Затрымалі і журналістаў, якія прыехалі асвятляць сітуацыю да офісу Тутбай: Александра Чарнуху, Артёма Майорову і Дар'ю Буракіну. Таксама на сувязь доўга не выходзіла ўдава Юрыя Зісера, заснавальніка Тутбай, Юлія Чарняўская. Яе знайшлі ў шпіталі пад канвоем. Юлія перанесла гіпертанічны крыз. Чаму сілавікі прыйшлі да яе дадому, невядома. Діяна Радкевіч, Белсад. Петыцыя з заклікам разблакаваць Тутбай з'явілася на сайце «Зручны горад». Можна таксама падпісаць адмысловы зварот, ды накіраваць яго ў Міністэрства інфармацыі і Генпракуратуру. Асудзілі ціск на Тутбай прадстаўніцтва Еўразвязу ў Беларусі і прадстаўніца АБСЕ ў пытанні свабоды медыяў. Святлана Ціханаўская тое, што адбылося сёння, назвала наўмысным забойствам медыа. Я и моя команда уже находимся на связи с главой Еврокомиссии Урсулой фон дер Ляйен. Мы требуем безотлагательной реакции Евросоюза, срочного запуска программы поддержки независимых СМИ, защиты журналистов и помощи для продолжения работы, вопреки репрессиям. Мы настаиваем, что нужно ввести санкции в отношении всех ответственных за репрессии в адрес редакций, журналистов и блогеров. Міністэрства інфармацыі заблакавала доступ да Тутбай і Хостер.BY. Партал выкінулі з парку высокіх тэхналогіяў. Атаку сілавых структураў сёння таксама зазналі рэдакцыі аўтамабільнага сайту Аві.BY, Работа.BY. У Новаполацку затрымалі Алену Радзькову. Былую давераную асобу Святланы Ціханаўскай схапілі, калі яна вела дзіця ў садок. У іншых дзетак сёння таксама забралі бацькоў на рашэнне так званых суддзяў. Пра судовыя паседжанні дня Ярослаў Сцешак. Суддзя Ленінскага раёну Берасця Александр Семенчук сёння цалкам задаволіў пажаданні пракурораў і вынес прысуд у справе так званых берасцейскіх партызанаў. Яўген Камбуль 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму, Сергей Сіліч 4, Максім Пыцель 3 гады, Максім Сілюк 2,5, Сергей Красоўскі і Вольга Сыраватка 2 гады, Уладзімир Кацюбка 1,5 года, Наталья Баранова і Наталья Муратова па году калоніі. Марына Селянок атрымала 1,5 года так званай хіміі, абмежавання волі. Максим, по сути, ни в чем не виноват. Он был свидетелем, можно так сказать, ни в чем особо не участвовал. Помог, подвез. И есть маленький ребенок, как бы. Ничего не учли, никого не пожалели. Суддзя Семенчук вядомы даўнім удзелам у палітычна матываваных крымінальных і адміністратыўных справах. Такія жорсткія выракі ён вынес паводле артыкулу «Злоснае хуліганства» за вывешаныя пудзелы з надпісамі «Мент» і «ОМОН», закіданы яйкамі і камянямі апорны пункт міліцыі, размаляваны кіёск «Табакерка» і падпаленыя ноччу на пустой дарозе 3 шыны. А таксама паводле артыкулу наўмыснае правядзенне ў непрыдатнасць транспартных шляхоў за замыканне чыгуначных рэек металлічным дротам. Есть девочки, которые вообще ничего не... Ну, они, по сути, не знали, на что идут. Нигде не участвовали, никуда эти куклы не ездили развешивать. И обеим дали заключение лишения свободы. У обеих есть маленькие дети. Суддзя Цэнтральнага раёну Менску Вікторыя Шабуня, вядомая палітычнымі прысудамі, асудзіла Сергея Капанца на 5,5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Сергей услышал этот приговор с абсолютным чувством того, что он не виновен. Это было видно. Сергея Капанца прызналі вінаватым у дапамозе ў арганізацыі масавых беспарадкаў, бо ён дасылаў тэлеграм-каналу Сцяпана Пуцілы «Нехта» інфармацыю і відэа аб перамяшчэнні спецтэхнікі сілавікоў 9 жніўня, ды каардынаваў рух людзей да раённай адміністрацыі пасля закрыцця выбарчых участкаў.
У суде Московского району столицы протягнулся процесс у справе лазерных указок. Директора фирмы «Технократия» Дмитрия Конопельку и еще 3 человек обвинувачивают у подрыхтовцы массовых беспорадков, бо яны нібито купляли лазерные указки, как протестовцы сляпили милициянтов. Те улики, которые были сегодня представлены, все эти разговоры эмоциональные, это просто были эмоциональные разговоры, не подтверждающие никаких насильственных действий в отношении сотрудников, которые применили такое насилие, что повергло в шок. У Бобруйску на 1,5 года хатняй хіміі, абмежавання волі па месцу жыхарства асудзілі Сергея Гурло, мясцовага лідара беларускага незалежнага прафсаюзу. Суддзя Антон Дудаль прызнаў яго вінаватым у абразе мясцовых міліцыянтаў у часе аднаго з тэлеграм-каналаў і абавязаў выплаціць пацярпелым кампенсацыю па 1000 рублёў. 35 лет без 3 месяцев набивший не отработал на это государство, на преступное, я считаю, работу, и на этих на цепных псов этого режима. И еще им по 1000 выплачивать. С пенсии теперь. Суд быў закрытым. У Сергея Гурло канфісковали мобильник як прыладу злочинства. Они вообще думают, когда заявляют вот эти суммы. Возможно, по их зарплатам это сопоставимо, это нормально. У суде Фрунзенского району Менску штраф 200 базовых величиняў, это 5800 рублёў, прысудзілі кардыёлагу Вользе Корнеевой за тое, што яна ўсклала кветкі да народнага мемарыялу Александру Тарайкоўскаму, забітаму силовиками у першыя дні протестов. Позиция моей подзащитной была непризнательная. Она настаивала, что ее действия не являются пикетированием, то есть они никаким образом не связаны с демонстрацией протеста, либо демонстрацией каких-то общественно-политических интересов. Вырок у административной справе вынесла судья Мария Ярохина. Ярослав Стешик, Белсат. На 9-й дзень пасля падпісання дэкрэту нумар 2 Лукашенко склікаў Савет бяспекі, каб патлумачыць ягоным чальцам сутнасць дакументу ды заклікаць сілавікоў не расслабляцца. Дакладна не расслабляліся сёння ў Міністэрстве абароны, якое па трывозе ўзняло ракетныя войскі дзеля праверкі баявой гатовасці. Падрабязней пра намеры ўладаў у мірнай краіне Алесь Баразенко. Сакратарыят Савету бяспекі станецца дзяржаўным органам. Новую пастанову пра ягоную працу падрыхтуюць за 1,5 месяца. Пра гэта паведамілі па выніках нарады ў Палацы Незалежнасці. У дакуменце адлюструюць некаторыя нормы дэкрэту нумар 2, створанага на выпадак смерці прэзідэнта. Сёння Лукашенко разгорнута тлумачыў ягонае падпісанне, спасылаючыся на вонкавыя пагрозы. Против нас сегодня работают с огромным опытом спецслужбы. Мы вообще еще младенцы по сравнению с ними. И нам надо выстоять. И мы выстоим, если мы не расслабимся. Гэтак, у выпадку гвалтоўнай смерці прэзідэнта Савет бяспекі мае абвесціць надзвычайны або ваенны стан, заарганізаваць новыя выбары. Пастановы Савет бяспекі будзе выносіць па таемным галасаваннем. Паводле Лукашэнкі дэкрэт, што нібы засцерагае ад захопу ўлады ў выніку мяцяжу, мае часовы характар і можа быць адменены пасля выбараў наступнага прэзідэнта. Представьте ту ситуацию, исходя из опыта прошлого года, какова будет в результате ситуация в стране. Нетрудно спрогнозировать. Я ее хорошо прогнозирую. И вот на этот период будет действовать декрет президента. Ранее Александр Лукашенко подписал закон об дзяржаўнай обороне и об змене законов у пытаниях национальной бяспеки. Теперь особы силовиков могут быть засакрэчаныя, и яны не будут нести отказность за уживание силы, спецсродков и зброи, калі таго патрабуе оборона конституцыйнага ладу и дзяржаўнага суверенитету. Але ці ёсць реальная пагроза незалежности Беларуси и кто пагражае дзяржаўнаму суверенитету? Мы запыталіся у гомельцаў. Президент наш. Можем перейти в состав России, скорее всего, в очень скором времени. Насколько я знаю, такая тенденция есть уже. Нас Лукашенко спасет. Кто-то вмешивается в наши дела? По-моему, нет. Мы сами отвечаем за то, что происходит в нашем государстве. Адмыслоўцы же звязваюць імклівае павелічэнне правоў і паўнамоцтваў сілавога блоку, перш за ўсё з асабістым страхам Лукашэнкі страціць уладу. Те, кто его пытаются запугивать, а это, безусловно, люди из его ближайшего окружения, надо признать, работают очень эффективно. И поэтому и декрет, о котором он говорил как чуть ли не самым главным в своей жизни, оказался в конце концов декретом о том, как обезопасить лично себя.
То есть все логично, все правильно. О чем он все время думает, о том он и принимает главный декрет. Завтра ж дэкрэт нумар 2 будуць разглядаць на супольным паседжанні палаты прадстаўнікоў, якая, што праўда, можа толькі прыняць яго да ведама, ды Савету Рэспублікі. Алесь Баразенко, Белсат. Адвакаты маўчаць пад жорсткім патрабаваннем нераспаўсюджання, але пэўныя звесткі з-за кратаў даходзяць. Дырэктарка Белсату Агнешка Рамашэўская-Гуза паведаміла, што арыштаванай старшыні Саюза палякаў Беларусі Анжэліцы Борас прапаноўвалі вызваленне узамен на згоду аб дэпартацыі. Яна адмовілася. Падобную прапанову атрымаў і Анджэй Пачобут, і таксама адмовіўся. Ірына Бярнацкая не сказала ні так, ні не. Марыя Цішкоўская была гатовая пагадзіцца. Падобна, Ганна Панішева не ў найлепшым фізічным і псіхічным стане. Такога абыходжання са зняволенымі не было нават у Польшчы ў ваенным стане. Пачатак гадоў 90-х гэта вывучанне польскай мове. І ўлады імкнуцца вярнуцца. Перавезлі ў Жодзінскае СІЗА. Раней яго ўтрымлівалі ў СІЗА нумар 1 у Менску. Паядынак у суперцяжкай вазе назіраюць украінцы. Офіс прэзідэнта Владзіміра Зеленскага супраць адміністрацыі мэра Кіева Віталя Клічка. У шматкватэрным доме, дзе жыве Клічко, адбыліся ператрусы, але не ў кватэры мэра. Улады краіны кажуць, што расследуюць справы, звязаныя з махінацыямі на камунальных прадпрыемствах на дзясяткі мільёнаў грыўняў. Клічко настойвае, што гэта спробы дыскрэдытаваць яго асабіста. Чые ўдары мацнейшыя, высвятлялі мае калегі. Ламіліся сюды. Там ёсць камеры відэаназірання, а цяпер яны спалохаліся ці што і пайшлі ў іншую кватэру. У мяне такое адчуванне. Зранку з'явілася інфармацыя, што адбываецца ператрус у доме, дзе жыве мэр Кіева Віталь Клічко. Ён у гэты момант быў на трэнаванні і спалохаўся, калі вярнуўся. Мэр паведамляе, што ў пад'езд, дзе ён жыве, зайшла група ўзброеных сілавікоў у шаломах. Ён іх убачыў, калі падымаўся па лесвіцы. Кажа, яны паведамілі, што прыйшлі, маўляў, не да яго, а ў кватэру, што месціцца 2 паверхамі ніжэй. Клічко лічыць тое, што адбываецца ціск на гарадскія ўлады. У мяне стаіць камера відэаназірання. Я бачу, што супрацоўнікі праваахоўных органаў тэлефанавалі ў мае дзверы. Таксама я сустрэў суседку, якая кажа, што яны тэлефанавалі ў дзверы і пыталіся, дзе Клічко. Гэта выпадковасць? У мяне вялікія сумневы. У той жа час у службе бяспекі ўкраіны, якая і займалася следчымі дзеяннямі, паведамілі, што гэтыя захады зусім не датычылі Віталя Клічка. Працаўнікі галоўнага ўправлення СБУ чынілі ператрусы ў межах крымінальнай справы датычна фальсіфікаваных нафтапрадуктаў. Яны праходзілі адразу ў некалькіх лакацыях, у тым ліку і ў доме, дзе пражывае Віталь Клічко. Ніякага дачынення да спадара Клічка гэтыя ператрусы не маюць. Сам жа мэр Кіева звязвае тое, што адбылося з офісам украінскага прэзідэнта Владзіміра Зеленскага. Гэта не таямніца, што ў офісе прэзідэнта пастаянныя нарады датычна Клічко, таму што ім не падабаюцца, што Клічко робіць заявы пра тое, што нам патрэбны локдаун, калі ў нас бальніцы перапоўненыя. Не падабаецца, што Клічко заклікае ўсіх мэраў аб'ядноўвацца, калі на межах з Украінай гэтак званыя вучэнні расійскай арміі. Не сакрэт, што кагосьці раздражняюць гарадскія ініцыятывы. Я выключна з гэтым звязваю гэтыя рэчы. Тыдзень таму прокуратура і фіскальная служба пачалі ператрусы адразу ў некалькіх камунальных прадпрыемствах і структурных падраздзяленнях мэрыі. Яны датычаць фінансавых схемаў або ухілення ад выплаты падаткаў. У прыватнасці крадзежу бюджэтных сродкаў на закуп медычных вырабаў у гарадскім дэпартаменце сацыяльнай палітыкі. Усталявана, што службовыя асобы дэпартаменту сацпалітыкі, уступіўшы ў змову са службовымі асобамі прадпрыемства, заключылі шэраг дамоваў на набыццё сродкаў асабістай гігіены за перавышаныя цэны, у выніку чаго бюджэту учыненая шкода на суму звыш за 13,5 мільёнаў грыўняў. Таксама вялося пра справу, звязаную з фінансавымі махінацыямі ў справе асвятлення ў сталіцы, а таксама пра страты тэрытарыяльнай грамады Кіева ў памеры $700 000. Следства ў гэтых справах працягваецца. Марына Ступак, Александра Пуціла, Белсат. Што мы можам зрабіць для тых, хто цяпер за кратамі? Пра гэта размова адразу пасля нашага выдання. А я завяршаю аб'ектыў з заклікам гаспадарства чытаць і распаўсюджваць інфармацыю ад незалежных медыяў, каб не звужалася, а пашыралася кола нашай свабоды. З вамі была Вольга Старасціна. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.